Беларусь на гэтым тыдні апынулася пад уплывам халоднага антыцыклону. З ім прыйшлі пахаладанні і моцны вецер. Бліжэйшай ночы ў нашым рэгіёне будзе да -4 градусаў. Заўтра ў дзень ад 0 до 2 цяпла. Першы снег чакаецца ў сераду. Магчыма, нават мяцеліца. Па папярэдніх прагнозах, у канцы тыдня на Гомельшчыну зноў апусціцца туман.